Добрый день. Меня зовут Данилевич Оксана Александровна. Сегодня я вам расскажу вось про эту книжку, яка захоўваецца у нас у фондах. Калі яна першы раз трапіла мне ў руки, я адразу подумала про што. Про што б подумали вы? Василькі. Беларусь, Богданович, родная краіна. Вось. Але, оказывается, эта книжка не мае ніякіх адносін да Беларусі. Кніжка гэта упрыгожаная выявы Васількоў, якія ўжо даўно ўспрымаюцца як элемент беларускай нацыянальнай сімволікі. Была надрукавана ў Парыжы ў 1875 годзе. Акрамя вось такога афармлення, кніжка гэта мае яшчэ адну загадку. Прозвішча. Вось тут мы бачым прозвішча аўтара і прозвішча чалавека, які напісаў прадмову да яе. Аўтар Юстаў Але. Прадмову напісаў Жорж Санд. Але насамрэч ні адзін мужчына не мае адносін да гэтай кніжкі, і аўтар яе, і аўтар прадмовы – гэта жанчыны. Прычым жанчыны незвычайныя, яны пакінулі такі яркі след у гісторыі французскай літаратуры. Аўрора Дюпен набыла сусветную вядомасць як Жорж Санд. Яна аўтарка больш чым сотні тамоў, раманаў, п'ес, крытычных артыкулаў. І гэта чалавек, які ніколі не абмяжоўваўся рамкамі толькі пісьменніцкага таленту. Яна пражыла вельмі яркае жыццё, надзвычай яркае, якое часта было шокавым, эпатажным у вачах тагачаснага французскага грамадства. Але кожны крок свайго жыцця яна сама вырашала, што рабіць. І ўжо напрыканцы жыцця яна напісала прадмову да рамана сваёй маладой суайчынніцы. Звалі яе Валеры Жозефіна Вільгельміна Сіманен, якая ўвайшла ў гісторыю французскай літаратуры пад псеўданімам Юстаў Але. Жыццё Валеры Сіманен таксама было вельмі яркім і вельмі цікавым. Нарадзілася яна ў звычайнай сям'і, бацька яе быў хімікам, ён займаўся рэстаўрацыяй старажытных рэчаў. Вось. А дачка яго з дзяцінства праяўляла такія мастацкія здольнасці, творчыя здольнасці. Яна ў юнацтве займалася скульптурай даволі паспяхова, але паступаць вырашыла, бацькі ёй дазволілі, у Парыжскую кансерваторыю. Там у той час быў тэатральны факультэт, і яна скончыла яго як камедыйная актрыса. Творчы дэбют адбыўся на сцэне тэатра Адэон. Наступныя гады яна працавала ў камедзі «Францэз», а потым прыйшло каханне. І абраннікам яе быў чалавек таксама, які меў адносіны да мастацтва, хоць асноўнай яго справа жыцця была палітычная кар'ера. Але гэта быў скандал. Чаму? Нарачоным Валеры стаў Юстаў Фульт. Гэта прадстаўнік старажытнага арыстакратычнага сямейства. Усе мужчыны, якім займаліся альбо палітыкай, альбо банкаўскай справай, альбо і тым, і тым. І, канешне ж, дзяўчына з простай сям'і, дачка нікому невядомага хіміка, да яшчэ на 5 гадоў старэйшая, да яшчэ актрыса. Гэта было не камільфо, мавітон. Але Юстаў ўсё ж такі праявіў высакароднасць і настойлівасць. Нягледзячы на нязгоду ўсяго сямейства, яны з Валеры пажаніліся. Але вымушаны былі з'ехаць у Англію. Яны некаторы час жылі ў Лондоне, дзе Юстаў займаўся сваёй палітычнай кар'ерай, спрабаваў сябе ў вайсковай справе. А Валеры, канешне, сышла са сцэны і прысвяціла сябе дому. Магчыма, кар'ера Юстава ішла не так паспяхова, як ён бы хацеў. Альбо Валеры проста не ўмела сядзець, склаўшы рукі, але яна захацела падтрымаць фінансавае становішча сям'і. Спачатку яна ўспомніла тое, чаму навучылася ў бацькі. Яна займалася пераплётам кніг, рэстаўрацыяй старажытных кніг. Потым, калі яны ўжо вярнуліся ў Парыж, а яны ўсё-такі вярнуліся на радзіму,
Яна прысвяціла сябе кар'еры літаратара-крытыка. Яна стала рэгулярна выступаць у друку з артыкуламі літаратуразнаўчага, мастацтвазнаўчага характару, з крытычнымі або агляднымі. У яе была адукацыя адпаведная, і яе артыкулы карысталіся поспехам. Потым яны склалі цэлыя 2 кніжкі. Яшчэ яна пісала п'есы для тэатра, пісала раманы, выпусціла шэраг. І вось адзін з іх называецца «Васількі». Вось тут у версе назва «Люблю». Выйшаў з прадмовай Жорж Санд. Гэта кніжка не пра кветкі. Гэта гісторыя французскага хлопчыка з маленькай французскай вёскі. Кніга пра адзіноту, пра самапазнанне. Кніга пра вялікую каштоўнасць сапраўднага сяброўства. Кніжка пра таямніцы прыроды і дзівосны шлях яе пазнання. У свой час кніжка была вельмі папулярнай. Першыя 3 гады пасля яе выхаду ў свет яна дадруковвалася 12 разоў. Вось. І нават сёння кніжка Валерый Симонен «Васількі» лічыцца класікай французскай дзіцячай літаратуры.